Здравствуйте, дорогие друзья! Мы снова выходим на маршрут. Сегодня мы выбрали ленинградское направление, но, правда, финальная точка нашего маршрута будет не в конце этой длинной дороги, мы свернем чуть раньше. Прывітанне, сябры. Так, зноў Ленинградская вуліца. А поедем мы сегодня у Лужасна на сустрэчу. Женя что-то знает. Я знаю короткую дорогу. Мы помним, да. Так, і ў Лужасна нас будзе сустракаць, напэўна, самы вядомы краязнаўца Віцебскага района, а можа і Віцебскай вобласці, чаго ўжо там. Гэта Миколай Пивовар. И если нам повезет или не повезет, то мы даже поучаствуем в выкапывании картофеля на его дачном участке. Не, здаецца, уже все. Все случилось? Дякую Богу. Так что можем рухаться. Ну что, мы тогда отправляемся в путь. Вам советуем запоминать этот маршрут, потом вы сможете его повторять, потому что это рядом с городом. Ну и надеемся, нам будет интересно, значит, интересно будет и вам. Путь. Погнали. Мужчина на веломашині, імклівий роверамен, п'є каву у городі Вільня, йому не проблема Шенген. А ти п'єш не каву, а много, і радості гэтым няма. Проехав імклівий ровер, відаць, яго не догнать. Неяк мы с тобой размаўлялі, ты сказал, что тормозить задним колом гэта неправильно. Для меня это был шок. Ну, на самом деле это так. В экстренных ситуациях мы автоматически зажимаем задний тормоз. Вот как сейчас. И это неправильно. Лучше приучить себя сразу после покупки велосипеда тормозить передним колесом, но смещая центр тяжести чуть-чуть назад, то бишь, вот, слазя с сиденья. Треба свою пятую кропочку, да, совершенно верно, откинуть назад. Если тормозить задним колесом, то необходимо научиться велосипед пускать в занос. Угу. Сразу это тоже резко, Складано, когда, да? Да, это необходимо, какие-то навыки, вот, потому что падение, высока вероятность навернуться, ну і получать какие-то травмы. Калі, наадварот, пярэдні, як заўжды кажуць, што калі ты пярэднім, то можно вылететь. Конечно, если ты будешь сидеть в сиденье, то ты вылетишь из седла. А если ты будешь смещать центр тяжести назад, попу, то все будет пучком. У меня вообще еще рефлекс остался от старого раскладного велосипеда. Зажимать все сразу? Не-не-не, ногами крутить педали назад. Ногой назад, То есть мне ручной тормоз, пока не очень привычен. У меня так само была такая ж. Первое время, да? Да. Заўжды трэба назіраць за тым, каб тормоза были у добрым стане. Конечно, конечно, это в первую очередь, как и на автомобиле, выезжая куда-то в путь, на какую-то покатушку, необходимо проверить исправность. А скажите мне, чего мы сегодня не проверили? Как и все предыдущие Я проверил, поездки, да? Каждый раз проверяю перед выездом. Мы тут заехали. Прывітанне, Миколай Васильевич. Вітаю. Прывітанне. Ну что, мы добраліся. Цудоўна. Так, нам сказали кропку такую каля царквы. Мы спачатку думали, что Так, трэба але у нас насупраць. дзве царквы. І гэта больш старажытная царква, яна збудавана ў 1815 годзе. З ёю звязана вельмі цікавае паданне. Нават два варыянты ёсць, быццам бы памешчыкі, якія жылі тут на тэрыторыі
наваколляў. У 1812 годзе, калі прыйшлі французскія войскі, яны далі зарок, запавет, што калі яны, французы, не разграбуюць іх маёнткі, то яны у знак прыязнасці Божай Маці ці Богу паставяць капліцу, то, што яны і зрабілі. Другі варыянт есть, што гэта была адна памешчыца. Это может быть звязана з тым, што апошняй памешчыцай Лужыцына была такая Кацярына Краснадземская. Ці той варыянт цікавы, бо сапраўды па зароку у нас капліцы ставяцца, але не так і шмат. Тут быў пагост, то бок это могілкі, часткова яны нават захаваліся, мы можам убачыць некалькі пахаванняў. Хавалі тут не абы каго, толькі самых-самых багатых людзей, хутчэй за ўсё это былі шляхта. Капліца была меншая. Вот тое, што мы зараз бачым, это уже вялікі варыянт. Да. А хутчэй за ўсё она была уніяцкая, таму што на 1815 год асноўнай рэлігіяй тут было уніяцтва, і праваслаўе было, але оно знаходзілася не ў тых умовах, як зараз. У 1863 годзе, ніяк не звязана з паўстаннем, але яна была дабудавана. Дабудавана была не па канону, у другі бок, але проста па-іншаму нічога не атрымоўвалася. Захаваліся так званыя сандрыкі і ліштвы. Сандрык — это такі вот упрыгожаны элемент зверху акна, ліштвы, или по-русски налічнікі, яны з баком. Калі мы можам прайсці трошечку далей, то там мы можам убачыць сандрык над адным вакном, ці, может быть, там стаяла статуя некая святога, хутчэй за ўсё. У 1874 годзе, 74 годзе тут прыбывалі мошчы Ефрасіні Полацкі. Ну, дакладней, не самі мошчы, а толькі фрагменты перста, бо трэба было неяк пашыраць праваслаўе. І тут яны прыбывалі цэлы дзень, потым в першым парядку ішлі да Полацка. У 1908 годзе, калі была збудавана царква Узнесенская, гэтая царква страціла сваё значэнне, але будынак-то мураваны. Дарэчы, вся тэрыторыя вот этого пасёлка, у нас ніколі не называлі вёска Лужысна, но заўжды казалі пасёлак Лужысна. Дык вось на картах дорэвалюцыйных вось гэта частка называецца мураванка. Я доўгі час не мог зразумець, пакуль не пачуў, як мясцовыя кажуць: так это ж мураванка. Это старадаўняе беларускае і слова, якое вядзе сваё карані ад нямецкае слова мур, сцяна, каменная сцяна, яна была зроблена. Можам прайсці трошку паглядзець збоку. А давайте. Само месца, бачыце, вельмі маляўнічае, і нездарма нашы продкі пабудавалі царкву менавіта ў гэтым месцы. А вось калі ўжо царкву вярнулі, і першую, другую, то бацюшкамі, стараннямі айца Михаіла, тут была вельмі добраўпарадкавана тэрыторыя, зроблена купель для омовения, и крыш поставлены. Нет, сама крыніца, вось яна, да, выход тут. Сама крыніца, вось вы бачыце, тут можно попить водички. Тут все вельмі прыстойна, да? А для того, каб зрабіць абряд крещення, или просто вы хотите тут, калі ласка, да, распранальня ёсць. Традыцыйна стала 19 студзеня, это водохрышчы, то есть крещение по-русски, это стало просто местом паломніцтва. Сюды приезжают сотни людей. То тут робится тогда такая Иордань врезается у людей. Давайте пройдем трошечку ближе. Просто гэты год, вы ведаеце, вельмі сухі. Засушлівы. Бачите, что двина амаль наполову поросла травой. Ну да, она уже не та. О, вось, напэўна, там белая чапля. Бачыце? Да, менавіта яна там і сядзіць. Мы іх убачым некалькі, іх 3 пары у нас жывець. Я мару аб тым, каб аднавіліся тыя старыя часы, калі можна было на баржэце, на ракеце, чым заўгодна праплыць да Куріна, да Суража. Тым больш, што зараз шлюз ёсць. І рух значна больше, потому что двина стала широкая, глубокая, там где-то 11 метров есть, там до 9. Пейзаж панорамный, да.
ляці сюди. У нас ховалась на вот, бачишь, Ну, это она Сержука увидела. Всегда так. Все прячутся. Предлагаю идти наверх. Да, давайте наверх. там Наверное, же уже к новому храму, да? Да. Ад храма Крыжа Гасподня, які був збудований у 1815 годзе, мы перайшлі да храма Узнесенскага, які збудаваны ў 1908 годзе, то бок на 100 гадоў пазней. Збудаваны ён у псеўда-рускім или ретро-рускім стылі. Будаўніцтва яго было досыць складаным, людзі сабралі грошы, 10 000 рублёў гэта стоіла, але земскі начальнік, які змяніўся на той час у Мішкаўскай воласці, вырашыў грошы, якія былі выдаткаваны на будаўніцтва храма, перавесці на будаўніцтва епархіяльнага вучылішча ў гарадку. Натуральна, што мясцовыя жыхары не пагадзіліся, абурыліся, цяжба ішла доўга, але пакуль не змяніўся гэты чалавек. Малахава яго прозвішча было, грошы вярнулі і храм быў збудаваны. Збудаваны ён тыповы, такіх храмаў у Віцебскім павеце было ажно 4, у Старым Сяле, у Курына, але каштоўнасць яго не толькі ўсё роўна застаецца архітэктурная і гісторыка-культурная. Архітэктурная, таму што такіх храмаў у нас проста не засталося, а гісторыка-культурная, таму што у Віцебскім павеце было 37 храмаў до рэвалюцыі, а застаўся толькі адзін. Пасля вайны тут жылі людзі, таму што шмат было спалена. Потым тут стаялі нары і жылі быццам бы ваенна-палонныя немцы, якія будавалі чыгунку до верхоўя вапнавых заводаў. Вось. Потым тут быў склад, яго аддалі, это памяшканне аддалі Лужыцнянскаму дзіцячаму дому. А потым тут уже было занядбана, рабілі, кажуць, дыскатэкі. І вось па адной з версій, легенда так званая, чаму ён астаўся не разруйнаваным, яго выкарыстоўвалі альпіністы у Віцебску абласны цэнтр, тут было досыць шмат людзей, которые займаліся ім. Яны выкарыстоўвалі яго як такі скаладром. Быццам бы быў хлопец, і збіраліся ўжо знішчыць, але ён пашоў да бацькі, а бацька быў нейкі начальнік абласны. Ён сказаў, ай, хай дзеці трэніруюцца. Ну, вось такім чынам застаўся. У 91-м или ў 90-м годзе яго вярнулі вернікам, хаця до гэтага збіраліся зрабіць, такія жирныя гады савецкай уладзе, тут збіраліся зрабіць музей этнаграфічны. Ну, наверное, решение самое правильное принято. Мы сейчас можем погулять, наверное, да, посмотреть и осмотреть его на 360. Да, давайте. Миколай Васильевич, ну вось каля царквы мы уже пабылі, а зараз, напэўна, на сённяшнія дні самае вядомае лужасна тым, што тут кадэцкае вучылішча. Так, але раней тут яна больш вядома лужасна была дзякуючы Лужыцнянскай гімназіі, але вот у 2011 годзе на яго базе ўтварылі Віцебскае кадэцкае вучылішча, у якім вучацца дзеці, якія хочуць паступіць у сілавыя структуры. Военная академія, академія МУС, надзвычайная ситуация. Так, а сейчас мы путь куда держим? Куды мы зараз? Прямо.
Расскажите нам, что это за дружба такая, которая охраняется державой. Ведаеце, у Лужасна, ну, па маіх падліках каля 30 славутасцяў, цікавых месцаў. І калі ведзеш экскурсію, то чамусьці большасці людзей запамінаецца менавіта гэта. Гэта міф. Ён створаны быў уласна мной, і я ў гэтым прызнаюся, Сучасны мне не міфолог. сорамна. Так, таму што я проста калісьці быў у вандроўцы ў Нясвіж, і там такі быў помнік дуб і хвоя. Зрасліся разам, і там помнік рэспубліканскага значэння. Быў такі дзень, 2 красавіка у нас святкуецца дзень единения братскіх народаў. Россия, она моя, Беларусь, она моя. Ну, я подумал, ну чаму б у нас і не зрабіць іх братамі, сапраўды. Прыдумаў легенду, расказваць я не буду, але потым вот взяў, ну, калі захочаце, хто-то то знойдзе да пачытае. Она такая кранальная в этом сэнсе, што братыны павінны дапамагаць адзін другому. А потым взяў, вот, абнёс і таким вот плотам, павесіў шыльду. Правда, памыліўся, не ахоўваецца он дзяржавай, надо было написать ахоўваецца народам. Ну и вот стоит уже 30 годов. Что-то дальше мы еще увидим из вашей мифологии на маршруте? Или дальше все Можна уже? шмат што расказаць пра камяні. Тут у нас багата камянёў, і пра іх уже прыдумаеце самі, бо я мне толькі адзін вот спадабаўся. Итак, памятник природы. И это я не о вас. Расскажите нам, где мы находимся. Потому что я помнік гісторыі культуры. Добра, мы з вами, Важно уточнить. Гісторыка-культурная каштоўнасць. каля сапраўды помніка прыроды. Гэты статус быў нададзены Лужаснянскаму дэндрапарку ў 1993 годзе. Хаця заснаваны ён быў на 30 гадоў раней, у 1974 годзе. Ну, як пішацца на камяні, у гонар 30-годдзя вызвалення Беларусі у тэхнікуме лужаснянскім сельскагаспадарчым быў заснаваны і парк, і дэндрарій. Заснавальнікам яго з'яўляецца Мікалай Трафімович Рашкоў, ён і зараз жывы, дзякуй Богу. І створаны быў з некалькімі мэтамі. Першая мэта – гэта вывучэнне студэнтамі і флоры, і расліннага покрыва, і з мэтай акліматызацыі, бо адна з важных частак адукацыі сельскагаспадарчай это было вот это азеляненне, навучанне азеляненню. Другое гэта было проста месца рэкрэацыі, куды можна было прыйсці мясцовым жыхарам і пабавіць час. Але зроблена гэта было Мікалаем Трафімовичем з вялікім імпэтам і душой, і тут былі высаджаны больш 200 відаў высшых сасудзістых раслін з розных кропак свету. Большай ступені, канешне, з тых, которые былі ў Савецкім Саюзе, але некаторыя нават былі з іншага. Тут, напрыклад, такія рэдкія расліны, як піхта белая, некалькі відаў піхты. Тут ёсць коркавае дрэва, пробкавае дрэва, бархат амурскі. Тут ёсць самая паўночная плантацыя шаўковіцы. Тут... Яна і плоданосіць можа яшчэ? На гэта не скажу, яна зараз... Тут вельмі шмат што змянілася, потому што ўсё ж такі ему уже 50 фактычна гадоў, паўвека, а паркі яны як і людзі, яны ж мяняюцца. Ёсць хлопчык, ёсць малады такі квітнеючы там арганізм, і шмат што састарывае. Шмат рэчаў проста ўжо засохлі. Некаторыя абмёрзлі. Ну, напрыклад, у нас ёсць грэцкі арэх. Ён высаджаны, але ён ніколі не вырастае да дрэва, таму што абмерзае. Але ён дае порасль. І такія вот высокія такія вот, ну, галіны. Вот да наступнага года опять і так далее. Ёсць, напрыклад, некалькі відаў глога, боярышніка, там каля 12, здаецца. Там я толькі памятаю баярышнік Шрэнка, баярышнік чырвоны, баярышнік крывава-чырвоны, там і так далей. Ёсць тое, што ў нас называюць у народзе жасмін. Ну, сапраўдны жасмін – это трапічная расліна. Правильна назва яго будзе чубушнік. Так вот, ён у нас цвіце, ён увогуле цвіце где-то там под конец мая, а у нас ён цвіце до ліпеня. То есть розныя формы. Там бэзы розныя варыянты, там і віды. Ёсць там івы, самастрыгучая. Это ему привезла былы дырэктар з Фінляндыі, напрыклад. Уже людзі ведалі, поэтому
Есть что поглядеть, правда, тут есть такая проблема, все ж таки он састаравае, и трэба рабіць некую такую то ли ревитализацию, то ли, может быть, покинуть его таким выглядзе, як так это парк бабулин, там, да, вот такие уже. Это трэба, конечно, уже звертаться до специалистов, до паркологов, коли хочется. Я предлагаю ставить здесь наши Да, велосипеды да. и просто погулять, посмотреть вот все то, о чем вы рассказывали. Мгм. Это барвінок. Пам'ятаєте таку пісню «Не сягали воду, коромисло гнеться, а за неї Іванку як барвінок в'ється». Вот это і є барвінок. І гэты барвінок, ён, ну, вельмі прыгожа цвіце, але ён мае у народнай аптэцы вельмі цікавыя арыгінальныя свойствы, якасці. Ён асноўны элемент прываротнага зелля. У нас у Никифоровскага ёсць нават рэцэпт, ну, ведаеце, да, беларускі такі быў этнограф Мікалай Яковлевич Никифоровскі. Ён вельмі шмат чаго там напісаў, вот адно з іх это запісаў. Зараз мы падыходзім да цэнтра дэндрапарка, да яго сэрца, калі хочаце. Ён сапраўды знаходіцца ў такім геаграфічным цэнтры ўсёй плошчы, і ў сярэдзіне вы бачыце так званае дрэва кахання. Гэта туя еўрапейская, да, нават іх некалькі дрэваў было высаджана у такім, яны былі плотна з вялікай колькасцю галінак. Это яго проста падстрыглі. І калі чалавек залазіў унутр, то вы могли пройсці і нават не ведаць, што там чалавек знаходіцца. А звычайна там, да, залазілі туды не адзін чалавек, а два, як правіла, было хлопец і дзяўчына. Вось адсюль назвалі дрэва кахання. А далей горачка, это альпійская горка, сапраўдная. Праўда, зараз она ўжо практычна не мае той расліннасці, якая павінна быць, але все можна аднавіць. Одно з самых цікавых месцаў Лужасна – это, конечно, то, что теперь называют аграрный колледж. Калісьці, в 1909 годзе, 15 лістапада, у Лужасна была утворана, адкрылася ўжо земляробчая школа. Гэта было калісьці першая навучальная установа сельскагаспадарчага тыпу, якая навучала на каморнікаў, то бок аграномаў, калі па цяперашняму. Вось пазней профіль пашырыўся, школа стала тэхнікумам. Да рэчы, у свой час она была тэхнікумам для вырошчвання льна і канопляў. Но на той час каноплі, конечно, зусім іншую, да, роль адыгрывалі. То каноплі вырошчваліся для таго, каб рабілі пеньку, а з пенькі рабілі, адпаведна, там канаты, вяроўкі і так далей, да. Будынак зроблены ў вельмі незвычайным на цяперашні час стылі мадэрн. На пачатак 20-го стагоддзя ён быў досыць распаўсюджаны, але дарагі. Поэтому у нас по Беларусі буквально адзінкі такіх яркіх, прыгожых таких вот аб'ектаў. Тут вы бачыце такі незвычайны шлемападобны купал, ламаны, спалучэнне двух колераў, і ёсць элементы так званага фахверка. Это такі вот у паўночнай Германіі, там где-то там, вот яны выкарыстоўваюць, калі драўляная канструкцыя, она потом запаўняецца цэглай і тынкуецца. Поэтому вельмі незвычайны, арыгінальны. У
гады вайны з гэтым будынкам звязана вельмі яркая такая старонка гісторыі, таму што вот все мы ведаем, што першая кропка, населены пункт, які быў вызвалены ў Беларусі, это быў горад Камарин 23 верасня 43 года. А вось на гэтай шыльдзе, якую мы можам убачыць на сцяне этого тэхнікума, мы можам прачытаць, што Лужасна была вызвалена 1 лютага 1942 года. Памылка? Нет, гэта не памылка. Справа ў тым, што у часы маскоўскай аперацыі быў такі выпадак, калі 249-я стрелковая дывізія зрабіла так званы рэйд на Віцебск. Яна по складана прахадзімай мясцовасці патаемна прайшла амаль да Віцебска, і вот у Лужасна якраз такі з 1 на 2 лютага 42 года яна разгромила моцны гарнізон. Расказвалі, што немцы выскакивали прямо вот там праз вокны у адным там, да, у адных кальсонах. Вось. Далей, на жаль, прасунуцца не смаглі, дайшлі до Лужасна, до царквы, якраз яку мы бачылі, там кулямёты паставілі немцы, і плюс немцы перагрупіраваліся, сілы ўжо былі не тыя, і прыйшлося адступаць. Але вот такі факт быў, что перший населенный пункт. И в Лужасна есть, я так понимаю, объект, который тоже связан с трагической историей. Так. Он где-то рядом здесь. Так, это зусім неподалёк. Это былы концлагерь. Месца, дзе быў фашысцкі концлагерь, там адразу 3 варыянты было. Першы это быў концлагерь для военнопалонных, потым туды ўжо змяшчалі грамадзянскае насельніцтва, якіх вывозілі з партызанскай зоны. І трэцяя частка гісторыі гэтага лагеря, гэта быў лагерь на пярэднім краі абароны. Немцы выкарыстоўвалі мірных жыхароў, маладых, як правільна, для рыцця сваіх акопаў, будаўніцтва бліндажоў і гэтак далей. Калі вось прыехаць у Лужасны і сустрэць Мікалая Васильевича, гэта можа расцягнуцца і не на адзін дзень, не уехаць, але у нас все ж такі сціслы час даволі. І мы зараз адпраўляемся на фінальную нашу кропку. Фінальны пункт гэта будзе што? Станцыя Лужасна – это самае халоднае месца ў Беларусі. Ось зараз туды пад'едзем, а там больш падрабязна. Ну, вось зараз мы знаходзімся яшчэ на вельмі цікавым аб'екце Лужасна. Гэта чыгуначная станцыя. Дакладней, это былая будынак былой чыгуначнай станцыі, сучасная станцыя трошечку далей. Чым Лужасна вядома у ўсіх сіноптыкаў, это тое, што ў 1940 годзе у Лужасна на станции Лужасна было зафиксовано минус 44 градуса. Это значит самая минимальная температура на Беларуси. Ваня, ты мне іншыя звесткі даваў. Ну, сейчас цифры поменялись же, да, правильно? звычайно кажут, что в интернете указывают Ізярышча, ці станция Бычиха. Да, я сам сустракаў такие звестки в интернете, но интернет это крыница, знаете, там есть Википедия, в которой можно писать, что я самый великий человек у свете. И есть люди, которые за этим погодятся. Ну, можем мы написать такой артикул про вас. Да. Але у меня есть две крыніцы, якія подтверждают, что на станции Лужасна в 40-м году было зафиксировано минус 44 градуса. По разным причинам. Сама вот эта вот станция, она, до речі, позднейшая, она збудована уже пасля войны. Потому что до войны станция, уласна, як таковая, она была только грузовая. Она называлась не станция, а разъезд. Потому что тут цягнікі пассажырскія не спыняліся, толькі грузавыя. Але сам факт, і адсюль я раблю вывод, што калі хочаце, чтобы вас запомнілі, абавязкова зафіксуйце, запішыце гэта. І вельмі верагодна, што проста на станцыі Лужасна быў тэрмометр, а ў Бычихе не было, еле на Ізярышчы. Таму мы так и зафіксавалі. Ну вот мы зафиксировали наш маршрут, сегодняшнюю поездку. Она не последняя. Ну, яшчэ засталося крыху засталося. У нас яшчэ на гэтым сёння у нас все. Дзякуй нашаму краязнаўцу вялікі за аповед. Я думаю, што шмат хто з нашых гледачоў не здагадваўся, што столькі цікавага і прыгожага зусім побач, амаль не выязджаючы з горада. А сколько всего мы еще не успели, поэтому имеет смысл и даже еще раз сюда приехать. Я абсолютно серьезно кажу, потому что у Лужасна мы еще не поглядели городище, и поселище мы еще не поглядели
Віцебскую ГЭС і водасховішча мы еще не паглядзелі. Ну, шмат чаго. Поэтому, сапраўды, оно вельмі раскінана на 9 километров, поэтому... Ну, мы это ощутили, то, что 9 километров сейчас был марш-бросок такой в горочку. Вам желаем нескучного времяпрепровождения, с вами прощаемся и увидимся в турдовёске. Пока. Все, до встречи.